нядзельным эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён» і яе вядучая Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Сёння 29 мая і на працягу бліжэйшай гадзіны падводзім вынікі апошняга тыдня вясны. Нашы корэспандэнты сталі сведкамі многіх цікавых падзей. Пра іх і раскажам. Інвестыцый недастаткова. На пасяджэнні абласнога выканаўчага камітэта работу з замежнымі інвестарамі прызналі нездавальняючай. Амаль палова заключаных дагавораў так і не рэалізаваная на справе. Прыватныя прадпрыемствы в области актыўна далучаюцца да прафсаюзнага руху. Кіраўніцтва машынабудаўнічай кампаніі «Віцебскія пад'ёмнікі» заключыла з супрацоўнікамі калектыўны дагавор, дзе замацаваныя традыцыйныя сацыяльныя бонусы. Ці можа работа пасажырскага транспарту прыносіць прыбытак? На пытанне шукалі адказ на калегіі камітэта дзяржкантролю. За апошнія 6 гадоў больш за трэць інвестыцыйных праектаў у вобласці аказаліся нерэалізаванымі. Амаль палова такіх дагавораў так і засталіся на паперы. Што перашкаджае рэгіёнам працаваць з замежным інвестарам? Работа мясцовых органаў улады па прыцягненні інвестыцый разглядалася на гэтым тыдні на пасяджэнні аблвыканкама. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. Не інакш як нездавальняючай можна назваць сёння работу раённых выканкамаў па прыцягненні прамых замежных інвестыцый. За студзень-сакавік бягучага года даведзенае заданне выканана толькі на 20%. За апошнія 5 гадоў сітуацыя выглядае не лепш. Стварэнне новай вытворчасці альбо закупка абсталявання ў рэгіёнах часцей за ўсё ажыццяўляецца за кошт бюджэту альбо льготных банкаўскіх крэдытаў. І гэта замест таго, каб знайсці патэнцыяльнага інвестара. За исключением Витебского, Дубровинского, Лошанского, Полоцкого районов, а также Витебска и Новополоцка, по остальным регионам объем иностранных инвестиций в капвложениях в пределах пары тысяч долларов. Доля оборудования в инвестициях у отдельных регионов сократилась до 5%. Положительный показатель, не будем лукавить, в целом по области прежде всего обеспечен за счет привлечения зарубежных средств для проведения работ на Витебской и Полоцкой ГЭС, льнокомбинат и нафтам. Однако вряд ли в этих проектах есть заслуга местных исполкомов. Няма станоўчых вынікаў у рабоце выканкамаў і па прыцягненні льготных кітайскіх крэдытаў. У пакеце дакументаў, якія вынесены на разгляд банкаў, 35 камерцыйных прапаноў. Аднак прадстаўнікоў Віцебскай вобласці ў гэтым спісе няма. Што перашкаджае кіраўнікам на месцах весці перамовы. Сёння па вобласці пастаўлена задача працаўладкаваць больш за 3000 чалавек, дзякуючы стварэнню новых прадпрыемстваў. Для устойлівага развіцця рэгіёну наогул патрэбна стварыць не менш за 5000 працоўных месцаў. І гэтае заданне ўдаецца выконваць максимум на 20%. Большасць рэалізуемых праектаў арыентавана на будаўніцтва гандлёва-забаўляльных цэнтраў, развіццё новых відаў паслуг, а не на стварэнне новых вытворчасцяў. Слабую актыўнасць у работе з інвестарам праяўляюць і абласныя арганізацыі. Когда мы увидим свет в конце тоннеля по проектам предприятий, которые предложены концерном «Мясомолпром», пока ни один из договоров, предложенных предприятиями концерна, вовремя не завершен. Когда ждать решений по строительству филиала Брасов рыба, по вводу в эксплуатацию цехов Полоцкого молочного комбината и Глубокского мясокомбината. Боюсь, об этом не знают ни инвесторы, ни заказчики. Может, сегодня дешевле прервать проект? И подобных прожектов, в кавычках, в городах и районах порядка 10. Сёння мала прэзентаваць праект. Любая прапанова павінна мець практычную рэалізацыю. Недапушчальным з'яўляецца і тое, што амаль палова заключаных дагавораў скасоўваецца. Вроде есть инвестор, вроде даже есть деньги у этого инвестора. Но мы же или он сам хочет так, и мы ему не объясняем, или же мы ему предлагаем такую площадку, где он не реализует этот проект. Вот половина из того, что пришлось расторгнуть, это вот такие факты. Так как мы тогда хотим привлекать инвестиции? Дзе ж браць крыніцы папаўнення мясцовых бюджэтаў? Адкуль браць сродкі на правядзенне сельскагаспадарчых работ, рэалізацыю сацыяльна значных праграм? Пытанні застаюцца адкрытымі. Кіраўнікам раёнаў давядзецца працаваць, закасаўшы рукавы. Яны будуць несці персанальную адказнасць за работу з інвестарамі ў сваіх рэгіёнаў. Тым больш, што з 15 мая ўступіла ў сілу новая рэдакцыя дэкрэта прэзідэнта аб падтрымцы інвестыцыйнай дзейнасці, дзе прадугледжаны штрафныя санкцыі за скасаваныя інвестдагаворы. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Устойлівае рэгіянальнае развіццё, узаемадзеянне органаў улады, бізнесу і грамадства. Асноўныя пытанні супрацоўніцтва абмеркавалі падчас сустрэчы з экспертамі Еўрасаюза ў абласным выканаўчым камітэце. Пілотнымі пляцоўкамі міжнароднага праекта садзейнічання развіццю на мясцовым узроўні ў Беларусі ПРААН стануць 5 раёнаў Віцебскай вобласці. Менавіта там плануецца правесці маштабную работу па стварэнні мясцовых ініцыятыўных груп па планаванні тэрытарыяльна арыентаванага развіцця. Наша главная роль – это было о том, чтобы помогать разработать
региональной стратегии устойчивого развития области, Витебской области, чтобы участвовали в таких процессах не только чиновники, но тоже обыкновенные люди из общественной организации, из бизнеса, из науки и так далее, и так далее. Очень много интересных инициатив. По Витебской области характерно, что большинство инициатив в поддержку агроэкотуризма, небольшое количество инициатив, которые связаны, скажем так, с экономической составляющей. Мясцовыя ініцыятыўныя групы аб'яднаюць інтарэсы органаў улады, некамерцыйных арганізацый і бізнесу у распрацоўцы прыярытэтаў развіцця раёнаў. Па меркаванні замежных экспертаў, патэнцыял развіцця Віцебскай вобласці самы высокі ў рэспубліцы. На першых у вобласці электронных таргах прадалі старадаўнюю сядзібу ў Міёрскім раёне. Двухпавярховы цагляны дом 19 стагоддзя плошчай амаль 800 квадратных метраў выстаўлялі за одну базавую велічыню. Аднак у ходзе аўкцыёну гэты кошт быў перавышаны ў 65 разоў. На лот прэтэндавалі два ўдзельнікі. Пераможца набыў яго амаль за 13,6 мільёна рублёў. Па ўмовах аўкцыёну ён абавязаны пры неабходнасці правесці рэстаўрацыю помніка архітэктуры і арганізаваць з выкарыстаннем аб'екта прадпрымальніцкую дзейнасць. Цікава тое, што дагэтуль старадаўняя сядзіба Рудніцкіх у вёсцы Асада Дзедзіна беспаспяхова выстаўлялася на аўкцыён 8 разоў і прададзена з 9-й спробы менавіта на электронных таргах. Первые электронные торги было выставлено 6 лотов. Значит, заинтересовали покупателей. Это один лот вызвал наибольшую заинтересованность. Это памятник архитектуры 19 века, усадьба рода Рудницких в Миорском районе в деревне Осада Дедина. Преимущество это, что можно приобрести объект, не выходя из дома, торгуясь за объект. Единственный недостаток этих электронных торгов, что аккредитовываться и подавать заявление необходимо в Минске. Ездить в Минск на белорусскую универсальную товарную биржу. Яшчэ адні электронныя таргі адбыліся 26 мая. На іх выстаўлялі 5 лотаў з пачатковым коштам у одну базавую велічыню. Набываць іх могуць як юрыдычныя, так і фізічныя асобы, нават для рэканструкцыі пад жыллё або вядзення ўласнай гаспадаркі. Усяго фонд «Віцебскабалмаёмасць» сёлета рэалізаваў праз аўкцыёны 28 аб'ектаў на агульную суму больш за 17 мільярдаў рублёў. Новое абсталяванне «Транспартер» для збору курыных яек запущены ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Птушка-фабрыка Гарадок». Гэта дазволіла скараціць бой яек і прынесці сутачную эканомію ў 2 мільёны рублёў. З перавагамі новай лініі пазнаёмілася Святлана Макаева. Гарадоцкая птушкафабрыка вядомы пастаўшчык прадукцыі не толькі ў нашай краіне, але і за яе межамі. Птушынае пагалоўе сёння 500 тысяч курэй-нясушак, 270 маладнікоў і 10 тысяч перапёлак. Нягледзячы на складаныя эканамічныя перапады, недахоп абаротных сродкаў, прадпрыемства не спыняе мадэрнізацыі вытворчасці, што напрамую ўплывае на зніжэнне затрат і захаванне аб'ёмаў паставак. Апошняе дасягненне – набытая лінія нямецкай вытворчасці, абсталяванне па збору яек. Транспартер з пастаянным рухам ад шэрагу птушнікаў да складскога памяшкання, дзе ідзе сарціроўка яек. Яго агульная даўжыня да 1000 метраў, і ў народзе лінии уже дали назву «Анаконда». Вот этого транспортера позволило уменьшить бой яйца, сократить ручной труд на птицеводских помещениях, освободить одну единицу техники, трактор МТЗ-80, который мы теперь привлекли на полевые работы. Внедрение транспортера в транспортировку яиц позволило сократить сбой яиц на 1,5–2%. А гэта ў суткі дае эканомію ў 2 мільёны рублёў. Трэба дадаць, што новае абсталяванне зманціравана спецыялістамі энергамеханічнай службы фабрыкі, што таксама прынесла значную эканомію. Анаконда дазваляе зменшыць некандыцыю яек. Наше предприятие является экспортообразующим предприятием страны. Сегодня мы производим до 400 тысяч штук яиц в день. 47% из них отправляем на рынки Российской Федерации. Это Псковская область, Смоленская область, Московская область, Ленинград и его область. Сотрудничаем с Калининградской областью.
53% произведенной продукции продаем, реализовываем на рынках города Витебска, Витебской области и города Минска. Новым напрамкам прадпрыемства стала вытворчасць мяса індышкі. Мяса, якое валодае шэрагам карысных уласцівасцяў, неабходных дзецям і дарослым. І яго ўжо высока ацанілі пакупнікі. Мы планируем в этом году произвести 600 тонн мяса индейки, а в следующем году планируем наращивать объемы. Все производимое мясо реализуем у себя в стране. Плануецца, што эканамічны эфект ад агульнай вытворчасці прадукцыі птушкафабрыкі «Гарадок» складзе 1400 мільёнаў рублёў у год, або каля 4 мільёнаў у суткі. Святлана Макаева, Леонид Табола, навіны, Гарадоцкі раён. Прыватныя прадпрыемствы Віцебскай вобласці пачалі актыўна далучацца да прафсаюзнага руху. Абласная арганізацыя прафсаюза работнікаў розных формаў прадпрымальніцтва «Садружнасць» налічвае сёння некалькі дзесяткаў пярвічак. Многія з іх заключылі ў сваіх кампаніях калектыўныя дагаворы, дзе замацавалі традыцыйныя сацыяльныя бонусы. Кіраўніцтва прыватнага прадпрыемства машынабудаўнічая кампанія «Віцебскія пад'ёмнікі» убачыла ў старым добрым прафсаюзным руху зусім новы сэнс і падзялілася ідэяй з нашай здымачнай группой. Віцебскія пад'ёмнікі прадпрыемства маладое, яму ўсяго 3 гады. Вырабляюць тут аўтагідропад'ёмнікі, унікальныя машыны з павышанай будаўнічай вышынёй. Усяго каля 60 мадэляў. Больш з іх экспартуюць у Расію і краіны СНД. Працуюць у кампаніі каля 200 чалавек. У прафсаюз уступілі некалькі дзесяткаў. Дырэктар адным з першых. Па яго меркаванні арганізацыя павінна аб'ядноўваць лепшых супрацоўнікаў, тых, з каго астатнія могуць браць прыклад. Цель и задача такова, чтобы объединить эти предприятия не только путем экономическим, каким-то политическим и другим хозяйственным, а объединить его еще и в целом как общество, как семья. Мы видим, это, наверное, только могут сделать профсоюзные, то есть это какие-то общественные организации. Для старшыні мясцовага правкама, слесара механазборачных работ Сергея Лапкоўскага прафсаюзная дзейнасць не ў навіну. Дагэтуль ён некалькі гадоў узначальваў пярвічку на сваім папярэднім месцы работы ў Новополоцку. Узяўшыся за справу, найперш падрыхтаваў калектыўны договор. Взяли самые основные, то есть по продолжительности рабочего дня, какие-то льготы, какие-то выплаты. Все это узаконили. Ну, пока мы взяли только базовые, то есть его не развернутый, потому что с чего-то надо начинать. И потом в процессе, значит, нашего развития будем это все дополнять. Руководство охотно пошло на это. Мы рассматривали каждый пункт. В принципе, ничего сложного у нас с коллективным договором, с руководством никаких трений у нас сильно больших не возникло. На сумленні прафсаюзнай арганізацыі культуры і спорт. Сёлета тут упершыню разам з сем'ямі святкавалі масленіцу, аплацілі работнікам абанементы ў спортзал і басейн. Зараз рыхтуюцца да турзлёту і гарадскога турніру па футболе. Збіраюцца на экскурсіі ў Нясвіж і Санкт-Петербург. Прафсаюз аб'ядноўвае не толькі работнікаў, а іх сем'і. Частные предприятия где-то, может быть, менее защищены, у них нет отраслевых министерств, ведомств. Какие-то, может быть, моменты упущения в нормативной базе, в регулировании их деятельности нуждаются в дополнительной, может быть, защите. Поэтому мы в своей работе стараемся защищать не только работника как профсоюз априори, но и нанимателя, частника, по мере возможности помогать решать тоже их вопросы. Усяго да прафсаюзнага руху далучыліся некалькі дзесяткаў прыватных прадпрыемстваў вобласці. Гэта ў першую чаргу гаворыць пра зацікаўленасць кіраўнікоў у рабоце з калектывам. І гэта ніяк не залежыць ад формы ўласнасці. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Дэмаграфічная сітуацыя ў Віцебскай вобласці. У гарадах рэгіёна павялічваецца нараджальнасць, аднак жанчыны апошнім часам адпраўляюцца за першынцам у больш сталым узросце. Таксама павялічылася колькасць другіх і трэціх родаў. Пра асноўныя тэндэнцыі дэмаграфічнай сітуацыі ў рэгіёне даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Статыстыка ведае пра жыхароў нашай вобласці ўсё. Напрыклад, па падліках жанчын у рэгіёне на 6% больш, чым мужчын. Прадстаўніцы прыгожай паловы чалавецтва становяцца больш самастойнымі і ўжо не спяшаюцца замуж. Сярэдні ўзрост віцебскай нявесты 25 гадоў, а вось мужчыны ідуць у ЗАГС у 27. Количество браков неуклонно растет из года в год, а количество разводов все-таки немного снижается, поэтому в этом плане статистика нас радует.
А средний возраст вступления в брак и женщин, и мужчин немного увеличивается. То есть все-таки люди делают осознанный выбор. Мацярынства таксама становіцца свядомым выбарам. Жанчыны імкнуцца стварыць спачатку грунтоўную матэрыяльную базу, набыць прафесію і жыллё, і толькі потым нарадзіць дзіця. Калі ў 2010 годзе за першынцам адпраўляліся ў 24 гады, то ў 2015 у раддом ідуць ужо пасля 25. У мінулым годзе маці сталі звыш 13 тысяч жанчын. Большасць з іх нарадзіла другое ці трэцяе дзіця. За прошлый год самая главная, наверное, цифра, которая нас порадует, это увеличение рождаемости. Причем этот показатель у нас увеличивается каждый год и на протяжении последних 10 лет является одним из самых высоких. У мінулым годзе медыкам в области давялося 143 разы прымаць двайнят. З іх 40 у Віцебску і 22 у Оршы. Акрамя таго, у паўночнай сталіцы з'явіліся на свет 2 пары тройнят. В течение 6 лет не было ни одного случая материнской смертности. И слава богу, в Республике Беларусь тоже на протяжении 4, наверное, лет последних материнская смертность отсутствует. Это очень хороший показатель. Это благодаря тому, что вот создали, начиная с 2005-2006 года, во всех областях и в Республике Беларусь целую систему, материально-техническую базу для учреждений родовспоможения, детских учреждений. Памяншэнне ўзроўню дзіцячай смяротнасці, дасягненні медыцыны і дэмаграфічнай палітыкі. У Віцебскай вобласці паказчыкі ў гэтай катэгорыі знізіліся ў 2 разы. Настасья Броўка, Александр Прыстаўка, Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск. Як зрабіць работу грамадскага транспарту эфектыўнай? Шляхі і спосабы зніжэння сабекошту пасажырскіх паслуг абмяркоўвалі на пасяджэнні калегіі камітэта дзяржкантролю Віцебскай вобласці. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. І для дзяржаўных, і для прыватных перавозчыкаў створаны роўныя умовы працы, аднак апошнія лепш умеюць лічыць грошы і працуюць без страт. У той час, як аўтобусны і трамвайна-тралейбусны паркі не могуць абыходзіцца без дзяржаўных датацый. Дарэчы, трамвайныя маршруты акупляюцца толькі на 50%, тралейбусныя на 76%. Таму неабходна зніжаць сабекошт затрат мінімум на чвэрць. Штаты, они все-таки не соответствуют. Что штаты, например, аппарата управления облтранса, они полностью дублированы штатами филиалов на местах, и одни и те же люди выполняют одни и те же функции, и никто взаимно друг друга как бы не заменяет. Кроме того, сами предприятия еще с тех славных советских времен обременены большими площадями, неиспользованными зданиями. Есть участки, которые не приносят никакой прибыли, одни убытки. Нараканне ў кантралюючых органаў выклікае расклад маршрутаў, якія выконваюць дзяржаўныя і прыватныя перавозчыкі. У большасці сваёй яны не скаардынаваны і дубліруюць адзін аднаго. У выніку зніжаецца пасажырапаток на грамадскім транспарце, які нясе страты, а гэта негатыўна адбіваецца на бюджэце. Нет единого органа, который бы это продумал, составил эту схему, график движения, расписание всех видов пассажирского транспорта, чтобы они не дублировали друг друга, не снимали отдельные субъекты хозяйственные сливки, и не увеличивая нагрузку на бюджет. Няма дзейснага кантролю за работай маршрутных таксі. Нярэдка яны ствараюць нездаровую канкурэнцыю і не выконваюць сацыяльных абавязательстваў. Из 27 городских маршрутов, обслуживаемых участниками, лишь 19 перевозки осуществляются после 20 часов. Из них только на 6 маршрутах после 23 часов. На 7 маршрутах работа участников заканчивается до 19 часов. Віцебск аблаўтатранс, як галоўны перавозчык, сёння уважліва адсочвае рух усяго пасажырскага транспарту і вядзе строгі ўлік усіх маршрутаў. Тым не менш, не мае паўнамоцтваў змяняць іх рух. Графікі складае і зацверджвае гарвыканкам. Суть проблемы состоит в том, что маршрутчики не выполняют то расписание, которое заложено в графике движения. И мы это четко сегодня видим. Расклад самы лепшы кантралёр. Ад добрасумленнасці кожнага перавозчыка залежыць эфектыўнасць работы пасажырскага транспарту ў цэлым. Інна Кірыенкава, Сергей Котаў, Навіны Віцебск. На гэтым тыдні Віцебск наведала дэлегацыя членаў АДКБ. Яны азнаёміліся з работай Цэнтра часовага знаходжання бежанцаў і правялі рабочую сустрэчу з кіраўніцтвам управлення па грамадзянстве і міграцыі, управлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама. Члены міжнароднай дэлегацыі адзначылі высокі ўзровень бытавых умоў, створаных у цэнтры. Яны таксама вывучылі практычныя асновы функцыянавання камп'ютарызаванай сістэмы рэгістрацыі бежанцаў.
Только на территории Витебской области имеется такой пункт временного размещения беженцев такой категории, такого статуса. Находятся здесь лица, которые обратились к нам за статусом беженца, и находится такое количество до 1 года, пока идет процедура приобретения и рассмотрения вопроса о статусе беженца. Мы обменимся опытом, мы знаем, как организована эта работа в Республике Беларусь. Мы считаем, что Республика Беларусь законодательное положение в достаточной степени соответствует конвенционным положениям Организации Объединенных Наций. У Витебску толькі з пачатку 2016 года ва ўправленні па грамадзянстве і міграцыі 27 замежных грамадзян падалі хадайніцтва аб прадастаўленні ім статусу бежанцаў. Званы абед для бяздомных. Каля 4000 гарачых абедаў для найбольш неабароненай катэгорыі грамадзян падрыхтавала Віцебская абласная арганізацыя Чырвонага крыжа пры падтрымцы швейцарскіх партнёраў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. У аб'явах пра раздачу гарачага харчавання няма неабходнасці. Час і месца даўно вядомыя бяздомным, спрацоўвае сарафаннае радыё. У кожнага з гэтых людзей свая гісторыя падзення на сацыяльнае дно. Алена прыехала ў Віцебск з Ушачаў. Спадарожніка жыцця знайшла, а вось з работай складаней. Услышала, что есть такая организация «Красный крест». Обратилась, мне помогли вещами. И большое спасибо девочкам, которые выдают нам тут кушать. Это самое. И большое спасибо акции такой, что все-таки какая-никакая, но помощь уже есть. Это кусочек хлеба, миска супа всегда есть. Это большое спасибо. И, конечно, хотелось бы, чтобы такую акцию еще проводили и зимой, когда действительно, негде. Тут хоть и щавель пойдет. Забеспячэнне гарачым харчаваннем бяздомных і былых зняволеных працяг праекта рэагавання на надзвычайныя сітуацыі, які стартаваў зімой. Тады атрады хуткага рэагавання дапамагалі людзям выжыць у суровых умовах надвор'я, абагравалі, паілі гарачай гарбаты, выдавалі адзенне і харчовыя наборы. Адрасная гуманітарная дапамога аказваецца таксама адзінокім састарэлым і пажылым людзям, інвалідам, шматдзетным сем'ям. Мы думаем о нашем населении, о многодетных семьях, о пенсионерах. Поэтому в каждый регион Витебской области, в 23 региона, пошли продовольственные наборы. Их около 7000 на общую сумму 1,5 миллиарда рублей. Эти наборы предназначены, как я вот уже сказала, для многодетных семей. И таким образом мы хотим помочь вместе выступить в роли партнеров государства именно в решении социальных наших проблем. Прыйсці ў цэнтр часовага начнога знаходжання бяздомных вымушаюць халады. З надыходам вясны большасць з іх вяртаюцца да вольнага жыцця. Многие оказываются благодарны, но единственное, может, минус, что мы помогаем людям определиться, найти и жилье, и работу, что не очень многим нравится. Да, потому что многие привыкли, что не работают, а государство им должно помочь. Дапамагаць трэба кожнаму, упэўнена Тацяна Мікалаеўна, валанцёр з 10-гадовым стажам. У праекце па забеспячэнні гарачым харчаваннем жанчына працуе 3 месяцы без выходных. Сваіх падапечных ведае па імёнах. Я считаю, что программа это очень значимая и нужная программа, потому что люди эти, какие бы они ни были, они люди нашего общества. И о таких людях тоже нельзя забывать. И вы знаете, в нашей волонтерской группе есть такой лозунг «А кто, если не мы?». За 3 месяцы швейцарскія партнёры разам з Віцебскай арганізацыяй Чырвонага крыжа выдаткавалі на гарачыя абеды для бяздомных больш за 170 мільёнаў рублёў. Гэты праект завершаны. Ці будзе новы? Хутчэй за ўсё так, зімой. Юлія Устінова, Кірыл Кайсберг. Навіны. Віцебск. Гуманітарную дапамогу з Германіі атрымала Наваполацкая гарадская бальніца. Шматфункцыянальныя ложкі, хадункі і іншыя рэчы, неабходныя для лячэння і рэабілітацыі пацыентаў, ужо до канца лета даставяць ва ўстанову. Дакументы на атрыманне грузу прадстаўнікі нямецкага таварыства Чырвонага крыжа прывезлі ў Наваполацк. Госці наведалі аддзяленне гарадской установы аховы здароўя, радзільны дом, бальніцу сястрынскага догляду. Вначале мы очень много привозили одежды, потом было решено, что одежды хватает. В этом вопросе и швейцарский Красный Крест помогает. А вот кровати, ходунки, инвалидные коляски, костыли, в таких средствах реабилитации всегда есть потребность. В этот раз мы тоже привезли кровати, ходунки, средства реабилитации, которые востребованы. Таварыства Чырвонага крыжа горада Зікка пачало супрацоўнічаць з арганізацыяй Віцебскай вобласці яшчэ ў 1991 годзе. З таго часу нямецкая дэлегацыя двойчы ў год прывозіць гуманітарную дапамогу ў Прыдзівінскі рэгіён.
Удзельнікі сёмай справаздачнай выбарнай канферэнцыі Віцебскай гарадской арганізацыі Беларускага саюза жанчын падвялі вынікі дзейнасці за мінулыя 2,5 гады і акрэслілі задачы на перспектыву. Аб рознабаковых напрамках дзейнасці арганізацыі, аб дабрыні душы, адданасці служэння людзям, якія маюць патрэбу ў дапамозе. Святлана Макаева. З гімна Беларускага саюза жанчын пачынаецца сход дэлегатаў гарадской арганізацыі. На яе запрошаны прадстаўнікі выканаўчай улады грамадскіх арганізацый, паважаныя жанчыны горада. Не пералічыць тых добрых спраў, якія робяць жанчыны на грамадскіх пачатках. Усе яны накіраваны на дабрачыннасць і дапамогу тым, хто мае ў ёй патрэбу. Гэтаму спрыялі шматлікія мерапрыемствы, акцыі, навагоднія ёлкі для сацыяльна-педагагічнага прытулку, дзіцячага дома, карэкцыйнага цэнтра. Не засталіся ў баку і шматлікія спонсары, прадпрыемствы горада. Дзейнасць арганізацыі падпарадковваецца дэвізу «Дары добро і з дабрынёю ў сэрцы». Мы полностью поддерживали все акции республиканские. Это наши дети. Это в результате этой акции мы сделали свою акцию «Дари добро» в День инвалидов. И когда мы сюда принимаем детей-инвалидов, не только дарим им улыбки наши, сердца наши, мы еще делаем им соответствующие подарки, потому что эти дети требуют особого внимания, и это внимание они получали. Увогуле в области сегодня дзейнічаюць 23 районные городские организации жанчын и 640 первичек, якія аб'ядналі каля 14 тысяч актывістак. Жанчыны прымаюць актыўны ўдзел у сацыяльна-эканамічным, грамадска-палітычным жыцці краіны. Былі членамі выбарчай камісіі, назіральнікамі апошніх выбараў кіраўніка дзяржавы. Сярод членаў арганізацыі немало лаўрэатаў конкурсу «Жанчыны года Беларуси». Помимо Витебской городской организации, в этом направлении очень успешно работает Новополоцкая, Полоцкая, Оршанская, Сенинские организации. Нам очень приятно всегда бывать в таких первичных организациях, как Беларусь банка, облгаза, Белорусской железной дороги, ну и других первичных организациях, где, конечно же, очень много внимания уделяется и вопросам повышения профессиональной и общественной активности женщин, ну, конечно же, работы с семьями. На сходе принято решение признать работу управления городской организации жанчын на чале з Ларысай Мішурнай станоўчай. Старшыня правления, таленавіты кіраўнік, вопытны профессионал и душевный человек. Яна 6 гадоў добросумленно узначальвала организацию. После оценки папярэдняй дзейнасці организации удзельнікі сходу приступили до выборов нового старшыні. Мы хотели бы поблагодарить наш актив городской организации за ту большую работу, которую они проводят. Ну и, конечно же, пожелать им новых таких вот успехов, хорошего настроения для того, чтобы все те задачи, которые сегодня ставятся перед общественными организациями, и с точки зрения профессиональной деятельности, общественной работы, они, конечно же, были успешны. Ларысу Анатольевну на гэтым грамадскім пасту змяніла дырэктар Віцебскага дзіцячага дома Наталья Культенко. Наперадзе ў арганізацыі новай справы накіраваны на клопат і добро. Святлана Макаева, Кирилл Кайсберг, Новины Витебск. Лідарства на абласным этапе школьных алімпіяд за вучнямі Першамайскага района Віцебска. Самую вялікую колькасць пераможцаў падрыхтавалі ў 8-й гімназіі. Увага, дзеці! У сувязі з завяршэннем навучальнага года і пачаткам летніх школьных канікулаў Дзяржаўтаінспекцыя вобласці праводзіць прафілактычную акцыю. Больш за 2000 удзельнікаў выступілі на сцэне летняга амфітэатра ў Віцебску. Тут прайшоў гала-канцэрт творчых калектываў і выканаўцаў вобласці. Выстава адной карціны. У Полацку можна ўбачыць невядомую дагэтуль карціну знакамітага беларускага мастака Івана Хруцкага. Палатно ўтрымлівае мноства загадак. Самыя лепшыя веды па школьных прадметах сёлета прадэманстравалі навучэнцы школ Першамайскага района горада Віцебска. Атрымалі 102 дыпломы 3-го абласнога этапу рэспубліканскай алімпіяды. І гэта лепшы вынік сярод усіх рэгіёнаў Віцебскай вобласці. Урачыстая цырымонія ўзнагароджвання навучэнцаў і іх настаўнікаў ладзілася ў 8-й гімназіі. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава.
Навучэнцы Першамайскага района утрымліваюць за сабой лідарства на абласным этапе школьнай алімпіяды. Не было роўных першамайцам і на рэспубліканскіх спаборніцтвах. З 70 ўзнагарод вышэйшай пробы яны выйгралі 19. Прыемная нагода для ўрачыстасцяў. І зусім не выпадкова, што ладзілі іх у 8-й гімназіі. Установа, якая трывала утрымлівае лідарства ў падрыхтоўцы алімпіяднікаў. Вот я не раз пробовала участвовать в олимпиадах, но это была в этом году самая успешная олимпиада. Я заняла 3-ю степень на республике, но это было очень тяжело, все-таки много нового, интересного я узнала. В 9 классе предстоял выбор – химия или биология. Там же я и выбрала, что химия – это все-таки мой выбор. Сейчас я поступаю уже в медицинский университет и хочу связать свою жизнь именно с химией. Навучэнцам 8-й гімназіі не было роўных у рэспубліцы і на інтэлектуальных спаборніцтвах па інфарматыцы. Больш таго, сёлета яны ўдастоіліся права адстойваць гонар нашай краіне на міжнароднай алімпіядзе, якая пройдзе ў Казані. В этом году задания были трудные, но мы справились и смогли. Информатика, но это очень интересно, это дает потенциал на будущее. И, в принципе, этого уже достаточно, чтобы выбрать это в качестве любимого предмета. Галоўнае прывіць у вучня любоў да прадмета, навучыць яго працаваць, толькі тады можна разлічваць на поспех, упэўнена Вероніка Лактина. Артур, который поедет сейчас на Олимпиаду, и Илья, вот 2 человека, представители Беларуси, которые едут на мировую Олимпиаду, это уже поколение, это уже 2-е поколение. Сначала я выучила братьев старших, и они достигли больших карьер. Один в Москве директор компьютерной фирмы, другой в Лондоне на Фейсбуке работает. А это уже их младшие пошли братья. Падарачныя сертыфікаты атрымалі 56 педагогаў, якія падрыхтавалі дастойную змену для алімпіяднага року. Многія з іх сёлета ўпершыню далучыліся да гэтай кагорты. Сярод іх і настаўніца матэматыкі 31-й сярэдняй школы Наталья Шчаглова. 2 яе выхаванцаў сёлета ўпершыню заваявалі дыпломы рэспубліканскага ўзроўню. Я попал на Олимпиаду в первый раз. Это было серьезное испытание, но я справился, я получил 1-ю категорию. Я очень рад тому, что я поучаствовал, победил, и я постараюсь участвовать и дальше. Я считаю, что преимущественно, конечно, это заслуга детей. Те дети, которые вкладывают в свою работу и, в принципе, делают то, что от них требует и просит учитель, это однозначно потенциальные победители и призеры. То есть, если тандем срабатывает учителя и ученика, то здесь вопросов не будет вообще никаких. Но для этого нужно найти своего ученика. Мне повезло. Есть система, это есть результат, который идет из года в год именно в рамках системной работы с одаренными учащимися. А значит, потенциал есть. Можно различивать на поспех и новые перемоги. Инна Кириенкова, Александр Приставка, Новины Витебск. Абласны злёт сабраў на гэтым тыдні юных ратаўнікоў пажарных з усёй Віцебшчыны. Ён праводзіцца ўжо ў 19-й раз. І сёлета пасля 4 занальных этапаў у фінал выйшлі 9 каманд. Школьнікі прадэманстравалі тэарэтычныя веды правілаў пажарнай бяспекі, бліснулі ўменнем зладжана выконваць страявыя каманды, паказалі навыкі ўзняцця па штурмавой лесвіцы і выратавання на вадзе. На суд журы прадставілі знятыя ўласнымі сіламі відэаролікі. Штогадовыя спаборніцтвы арганізуюць Віцебскае абласное управленне МНС і беларуская моладзевая арганізацыя ратаўнікоў пажарных. Сёлета ў ліку арганізатараў яшчэ і ўпраўленне ідэалогіі і адукацыі абласнога выканаўчага камітэта. Клубы юных спасателей пожарных, которые на сегодняшний день соревнуются, являются нашими активными помощниками в своей среде, которые популяризируют безопасный образ жизни. Наша команда принимает участие уже неоднократно в этом конкурсе. Мы стали победителями зонального тура этого года. В первую очередь, каждый из нас должен понимать, насколько важна наша безопасность и насколько важно соблюдать все правила пожарной безопасности. Лепшай па выніках злёту стала каманда горада Новополоцка. Пераможцы абласнога злёту ратаўнікоў пажарных у верасні адправяцца абараняць гонар Віцебскай вобласці ў рэспубліканскім фінале, які пройдзе ў дзіцячым аздараўленчым лагеры Зубраня. Увага, дзеці! Дзяржаўтаінспекцыя 25 мая пачала спецыяльны комплекс прафілактычных мерапрыемстваў, звязаных з завяршэннем вучэбнага года і пачаткам летніх канікулаў. Інспектары ДАІ ў гэтыя дні плануюць яшчэ раз нагадаць школьнікам правілы дарожнага руху, пракантраляваць прышкольныя тэрыторыі і звярнуць увагу на перавозку маленькіх пасажыраў. Для прыцягнення ўвагі дзяцей да 5 чэрвеня вадзіцелям неабходна рухацца з уключаным бліжнім святлом фар.
На территории Витебской области с начала текущего года зарегистрировано 12 дорожно-транспортных происшествий с участием и по вине детей, в которых 13 детей получили травмы различной степени тяжести. Слава богу, погибших нет. Детей сейчас необходимо перевозить только с использованием удерживающих устройств. Самое безопасное место в автомобиле по прогнозам исследователей, это все-таки заднее сиденье в центре. Потому что если ставить кресло с левой стороны, то это ближе к встречному потоку транспорта, ближе к проезжей части. В случае совершения аварии ребенок может получить все-таки более тяжелые травмы. На гэтым тыдні двое дзяцей-пасажыраў пацярпелі ў аварыі ў Лёзне. Вадзіцель аўтамабіля ГАЗ пры выездзе з другаснай дарогі не прапусціў легкавы аўтамабіль. У выніку пасажыры, 3-гадовы хлопчык і яго 9-гадовая сястра атрымалі траўмы і дастаўлены ў бальніцу. Дзяцей перавозілі па ўсіх правілах на заднім сядзенні аўтамабіля ў спецыяльных утрымліваючых прыстасаваннях. Таму і ўдалося пазбегнуць больш сур'ёзных наступстваў. Нагадаем, за парушэнне правілаў перавозкі дзяцей-пасажыраў прадугледжаны штраф да 4 базавых велічынь. Якім надвор'ем парадуе школьнікаў першы тыдзень летніх канікулаў, даведаемся ў маёй калегі Вікторыі Целяпковай. Віка, табе слова. Вітаю вас, партнер добрага надвор'я газета «Витьбичи». Я ценю свое время, поэтому каждый день начинаю с просмотра главных новостей и событий нашей области. Витьбичи, мой верный друг, всегда со мной. Будем вместе. Вось незаўважна вясна падышла да завяршэння. Наперадзе лета, і гэта бачна па слупках тэрмометраў. Тэмпературныя паказчыкі па-сапраўднаму летнія. У аўторак паветра прагрэецца да плюс 27, але на працягу тыдня тэмпература будзе паніжацца. На выхадныя не вышэй за плюс 17. Без ападкаў таксама не абыдзецца. На пачатку тыдня прагназуюцца невялікія дажджы. У сераду без ападкаў, а ў чацвер надвор'е зменіцца на пахмурнае дажджлівае. Дзякуй, Вікторыя, а мы працягваем выпуск. Дзень пагранічніка адзначылі на гэтым тыдні вартавыя мяжы. Напярэдадні прафесійнага свята начальнік полацкага пагранатрада расказаў пра перспектывы развіцця пагранічнай службы. Інтэграваная сістэма аховы мяжы укараняецца на беларуска-латвійскім напрамку. Гэта шэраг тэхналагічных комплексаў ад агароджы з трывожнай сігналізацыяй да камер відэаназірання на беспілотніках. В ближайшей перспективе для Полоцкого пограничного отряда это у нас будут беспилотные летательные аппараты. Беспилотные летательные аппараты, они в принципе используются в зависимости от обстановки, которая складывается, каких-то проблемных вопросов, где именно их использовать нет. В частности, на данный момент уже данная работа на украинском направлении проведена, есть уже подразделения, которые структурно входят в подразделение пограничных отрядов, либо пограничный застав по применению беспилотных летательных аппаратов, в том числе и автожиров. Есть такое средство, это автожир. Поэтому на украинском направлении уже есть. Поэтому следующее – это прибалтийское направление. У цэлым жа сітуацыя ў зоне адказнасці ахоўнікаў мяжы спакойная. Што да правапарушэнняў, то з пачатку года прадухілены 360 спроб незаконнага перасячэння мяжы грамадзянамі з 16 краін свету. Сёлета амаль у 4 разы вырасла колькасць спраў, якія паступаюць на разгляд эканамічнага суда Віцебскай вобласці ў адносінах тавараў, што трапілі пад санкцыі ў Расійскай Федэрацыі. А сума прымененых адміністрацыйных спагнанняў у параўнанні з мінулым годам павялічылася ў 7 разоў. Матэрыялы судовых спраў тычацца ў асноўным гароднінай прадукцыі, якая ўвозіцца ў Беларусь з Еўропы і накіроўваецца ў Расійскую Федэрацыю. Як правіла, кошт транзітных грузаў складае ад 2 мільярдаў рублёў і болей. Как правило, на такой транспортируемый товар отсутствуют документы, подтверждающие реализацию, либо соответствующие сертификаты, ввиду того, что установлен запрет на вывоз таких товаров в Российскую Федерацию, то ни ветеринарные, ни фитосанитарные сертификаты получить грузоотправитель не может. Поэтому такой товар требуется без необходимого количества пакета документов в Российскую Федерацию, в связи с чем задерживается органами, ведущими административный процесс, которым составляются протоколы об административном правонарушении, такие материалы поступают в суд на рассмотрение. У ліку апошніх спраў канфіскаваны і звернуты ў даход дзяржавы груз, які перавозілі на 21 фуры ў Расійскую Федэрацыю. Больш за 260 тонн садавіны на суму 8 мільярдаў рублёў.
Падпольны цех по вытворчасці кантрафактнага алкаголю выявілі супрацоўнікі віцебскай міліцыі. Разліў сурагату паставіў на поток 55-гадовы жыхар горада. У яго гаражы аператыўнікі знайшлі 82 літры нехарчовай спіртаўтрымліваючай прадукцыі на суму 5 мільёнаў рублёў. Вадкасць захоўвалася ў палімерных вёдрах і пластыкавых бутэльках. Акцызныя маркі адсутнічалі. Уладальніка падпольнага цеха прыцягнулі да адміністрацыйнай адказнасці. Суд вынес рашэнне аб накладанні штрафаў па меры больш за 3 мільёны рублёў. Выяўленая спиртоутримливающая вадкость конфискована. В момент задержания данного гражданина в гараже было обнаружено множество бутылок, водочных этикеток, кустарное оборудование для разлива данного алкоголя, также дозаторы и прочие сопутствующие предметы. Также у данного гражданина было изъято предположительная выручка в размере 10 миллионов рублей, которая частично пойдет на погашение наложенного штрафа. За 4 месяцы ў рэгіёне канфіскавана 11,5 тысяч літраў спіртаўтрымліваючай вадкасці на агульную суму больш за 1 мільярд рублёў. Да спартыўных навін. Матчам усіх зорак завяршыўся ў Віцебску першы чэмпіянат абласной студэнцкай баскетбольнай лігі. У захапляльным супрацьстаянні паміж камандай студэнтаў і зборнай выхаванцаў сярэднеспецыяльных устаноў адукацыі спатрэбіўся авертайм, каб высветліць мацнейшую дружыну. Перамогу ў няпростай барацьбе вырвалі прадстаўнікі ВНУ. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. Першы чэмпіянат студэнцкай баскетбольнай лігі сабраў 12 каманд. Спаборніцтвы ладзіліся толькі на працягу 3 месяцаў. Трэба было рашыць шмат арганізацыйных момантаў, каб наладзіць гульнявы працэс. І з гэтай задачай прадстаўнікі абласной федэрацыі баскетбола справіліся на выдатна. Создание такой лиги уже назревало давно. И сейчас, видимо, подошел тот момент, когда мы ее осуществили, посмотрели, все прошло на ура. Как говорится, первый блин не комом прошел, все довольны, все 12 команд участников, все игроки, тренера, организаторы, все довольны, все получили огромное удовольствие от данного турнира. На пачатку планавалася правесці турнір сярод каманд студэнтаў вышэйшых навучальных устаноў, але добрай ідэяй стала падключыць да спаборніцтваў калектывы прафесійна-тэхнічных і сярэднеспецыяльных навучальных устаноў. Як высветлілася, гэта быў стрэл прама ў дзесятку. Ініцыятыва знайшла ўсебаковую падтрымку. Дети очень заинтересовались этим. Начали приходить дети, которые не занимались баскетболом, начали приходить на секции, начали заниматься. Они хотят ездить, они хотят играть. Им это все очень нравится. Да, первый сезон немножко такой у нас сумбурный, немножко скомканный. Следующий год, надеюсь, будет уже удачнее, будет больше команд. Я думаю, ребята, команда из Полоцка, Новополоцка с удовольствием приедут сюда играть. И нам будет очень интересно. Таким чынам 12 каманд падзялілі на падгрупы і закруцілася баскетбольная віхура. Інтрыга захоўвалася да апошняга моманту. Права згуляць у цэнтральным матчы студэнцкай лігі заваявалі каманды тэхналагічнага і медыцынскага універсітэтаў. Каманды гэтых навучальных устаноў аспрэчваюць лідарства ў розных відах спорту. У баскетбольным розыгрышы мацней аказаліся тэхнолагі. Команда у нас создана уже давно. Занимаемся уже на протяжении, наверное, 4 лет как минимум. Полноценный состав у нас есть. Выходим на тренировки, парни все успевают, всем нравится баскетбол. Всем понравилось очень эти соревнования, организация этих соревнований, потому что было раньше мало игр, а сейчас всем очень нравится. У матчы ўсіх зорак каманды імкнуліся згуляць у прыгожы баскетбол. Максімум сілы атацы і мінімум абароне. У выніку толькі ў дадатковым авертайме студэнты вырвалі перамогу з лікам 109-105. Сергей Мисурагін, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Адкрытае першынство горада Віцебска па вольнай барацьбе сабрала каля 100 атлетаў з глыбокага, Бешанковічаў і абласнога цэнтра. Спартсмены разыгралі медалі ў 20 вагавых катэгорыях. Гэты старт падвёў вынікі навучальнага года і вызначыў кандыдатаў на ўдзел у рэспубліканскай спартакіядзе школьнікаў. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт Сергей Мисурагін. Традыцыйна спаборніцтвы вольнікаў збіраюць нешмат атлетаў, але гэты старт вельмі парадаваў. Дзеля большай аб'ектыўнасці турнір зарабілі адкрытым і запрасілі барцоў з рэгіёнаў Віцебскай вобласці. Такім чынам спартсмены атрымалі дадатковую спарынгавую практыку, а трэнеры і спецыялісты змаглі ацаніць гатоўнасць падапечных да галоўнага старту сёлетняга сезона – рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў. Сейчас первенство города, которое определяет результаты всего учебного года. Мы даже провели эти соревнования по круговой системе. Не по олимпийке,
проиграл, вылетел, а каждый с каждым. Вчера ребята отборолись по 7-8 схваток. Это настоящий урок, настоящая учеба и настоящий экзамен. Турнір ладзіўся на працягу 2 дзён і атрымаўся вельмі інтэнсіўным. Без адпаведнай падрыхтоўкі правесці 5 і больш паядынкаў практычна немагчыма. Пераможца спаборніцтваў у вагавой катэгорыі да 53 кілаграмаў Яўген Вайцяхоўскі мэтанакіравана рыхтаваўся да турніру. Напярэдадні ён стаў сярэбраным прызёрам рэспубліканскага старту і цяпер нацэліўся на першае месца. Удается далеко не все, но стараюсь, чтобы все получилось. Обращаю внимание на отдельные приемы, которые в стойке делаются. А вось у Паўла Якушава, які год займаецца вольнай барацьбой, яшчэ ўсё наперадзе. Пакуль хлопец толькі вучыцца пастаяць за сябе, і ў яго далёка не ўсё атрымліваецца. Меня тянет в борцовский зал, потому что тут можно заступиться за самого себя. Когда на тебя нападают, можно себя защитить. На першынстве горада асабліва яскрава свае паядынкі правялі Дмітрый Папко, Радзівон Цвяцінскі, Марыя Альшевіч і Алена Брычкоўская. Цяпер яны працягнуць рыхтавацца да рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў, якая пройдзе ў чэрвені ў Гродні. За сустрэчамі на барцоўскім дыване сашылі Сергей Місурагін і Александр Рындзін. Навіны Віцебск. Афіша наступнага тыдня не такая насычаная, як раней, і тым не менш спартыўныя гурманы не застануцца расчараванымі. Апошнімі спартыўнымі навінамі ўжо гатовы падзяліцца мой калега Сергей Місурагін. Прывітанне, Вольга. На наступным тыдні футбольныя каманды Віцебскай вобласці згуляюць на выездзе і дома. А таму чакаем балельшчыкаў на стадыёнах. Жыхары мікрараёна Білева змогуць убачыць велагонку на Кубак Беларусі. А вось аматарам веславання і кулявой стральбы трэба адпраўляцца ў Брэст, дзе будуць ладзіцца спаборніцтвы. Агляд пачну з прадстаўнікоў гульнявых відаў спорту. У чацвер 3 чэрвеня пачнуцца матчы 10-га тура чэмпіянату Беларусі па футболе. У абласным цэнтры на поле цэнтральнага спартыўнага комплексу футбольны клуб «Віцебск» сустрэнецца са Слуцкам. Да гэтага падапечныя Сергея Ясінскага пацярпелі 2 паражэнні запар, і ім трэба рэабілітавацца ў вачах балельшчыкаў. Тым больш, што на родным стадыёне віцебляне яшчэ не перамагалі. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» плануе паказаць гэты матч у інтэрнэт-трансляцыі і ў сваім эфіры. А 4 чэрвеня Новаполацкі «Нафтан» чакае выязны паядынак супраць новобранца розыгрышу Крумкачоў. Сапернік ужо паспеў нарабіць многа шуму ў розыгрышы, абыгрываючы аўтарытэтаў. Тое ж самае робіцца новапалачане, якія дабіліся вікторыі над Батэ. А таму сустрэча абяцае быць цікавай. А зараз да іншых падзей. З 1 па 4 чэрвеня абласны цэнтр і Новаполацк прымуць этап Кубка Рэспублікі Беларусь у індывідуальнай гонцы і фінал Кубка краіны ў гонцы крытэрыум па веласіпедным спорце. Таксама ў рамках гэтых стартаў пройдзе адкрыты чэмпіянат і першынство Віцебскай вобласці. У гэтыя ж тэрміны ў Віцебску будзе ладзіцца чэмпіянат горада па скачках на батуце. Сваё майстэрства на ім прадэманструе маладое пакаленне акрабатаў абласнога цэнтра. Цяпер да выязных турніраў. На працягу тыдня ў Брэсце пройдуць 2 чэмпіянаты краіны па акадэмічным веславанні і кулявой стральбе. Нашым землякам пакуль складана змагацца за месцы ў агульнакамандным заліку, а вось у індывідуальных відах праграмы ёсць магчымасць трапіць на п'едэстал. І на гэта мой агляд завершаны. Вольга, прыйшоў час развітвацца. Дзякуй, Сергей. Такім будзе Віцебск спартыўны ў наступныя 7 дзён. А мы працягваем. Каля 2000 удзельнікаў сабраў гала-канцэрт творчых калектываў і выканаўцаў Віцебскай вобласці. Ініцыяваны ён кіраўніцтвам рэгіёна і прымеркаваны аб'яўленаму году культуры. На легендарную сцэну летняга амфітэатра ў Віцебску выйшлі прадстаўнікі з кожнага кутка прыдзвінскага краю. Рэпертуар шырокі, ад вакальных спеваў да тэатральных выступленняў. Палітра талентаў Віцебшчыны ў рэпартажы Віктара Праліча. За плячыма 2000 прадстаўнікоў творчых калектываў пільны адбор на рэгіянальным узроўні. З 5000 кандыдатаў, а гэта 500 творчых калектываў, 200 індывідуальных выканаўцаў, на галоўную сцэну в области вышлі толькі 2000. Меняются времена и поколения, но народная культура всегда была и будет определять суть белорусской нации. Мы вправе гордиться своими богатейшими истоками, фольклором, обрядами, красотой национального костюма, народными промыслами. Паказаць і паглядзець, чым багата зямля віцебская сапраўды была магчымасць. Харавое і вакальнае выступленне, інструментальная музыка, харэаграфія, тэатральнае мастацтва. Да 75-годдзя пачатку вайны народны тэатр з Браслава выйшаў на сцэну з нумарам «Памяць, якая застыла ў стагоддзях». У дарослым калектыве з 23 чалавек 2 дзяцей, як сувязь паміж пакаленнямі, якія памятаюць аб вайне.
Памятники представлены здесь 8 стран, то есть Беларусь, Украина, Россия, Чехия, Словакия, разные памятники, которые есть у нас, посвящены Великой Отечественной войне. Мы их все показываем, хотим донести самое главное для зрителя. Знакаміты на Лепешчыне народны тэатр жартоўнай песні «Грымзолі» прыехаў у абласны цэнтр з аўтарскай песняй. У Лепельскім доме культуры іх канцэрты праходзяць з аншлагам, да віцебскіх гледачоў у іх асаблівае пачуццё. Первое наше выступление на этой галоўнай пляцоўцы, а сюды мы привезли свою аўтарскую песню, это свойская наша, слово и музыка написала сама, и я вельмі удзячна тым людям, якія нават гэту песню взяли сюды на гэты канцэрт. Агляд конкурс – гэта своеасаблівы пошук яскравых самабытных талентаў, развіццё мастацкай творчасці. Падобны гала-канцэрт трапна дэманструе культурнае багацце нашага рэгіёна, яго аўтэнтычнасць, якая дзякуючы такім калектывам захоўваецца ў 21 стагоддзі. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Віцебская абласная арганізацыя рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Белая Русь» стала ініцыятарам новага ў краіне фестывалю творчасці. У Віцебскай філармоніі прайшоў гала-канцэрт абласнога фестывалю творчасці самадзейных калектываў «Белая Русь. Запальвае зоркі». Выступленне артыстаў нашага рэгіёну прыйшлося даспадобы членам журы, гасцям з Мінска. Цяпер абмяркоўваецца фармат рэспубліканскага тура. Наш карэспандэнт Наталія Байнаровіч таксама праглядзела канкурсантаў, ведае, хто перамог у абласным фестывалю конкурсе и потенційно займеў путёўку на выступленне ў сталіцы. Віцебская абласная арганізацыя рэспубліканскага аб'яднання «Белая Русь» – гэта больш за 18 тысяч чалавек. Аб'яднанне – пастаянны ўдзельнік і рэалізатар сацыяльных праектаў. Год культуры вырашылі адзначыць фестывалем творчасці самадзейных мастацкіх калектываў «Белой Руси». Он проходит в два этапа. Первый этап он уже прошел в марте-апреле месяце по районам, в своих организационных структурах «Белой Руси». После этого жюри оценивало все то, что там было представлено. И сегодня на гала-концерт вынесены лучшие номера. У заключным гала-канцэрце фестывалю «Белая Русь. Запальвае зоркі» прымалі ўдзел 27 калектываў з 10 раёнаў Віцебшчыны, Оршы і Віцебска. Больш за 200 выканаўцаў. Завіталі і даўнія сябры, прадстаўнікі гомельскай абласной арганізацыі «Белая Русь». Удзельнікі спявалі, танцавалі і гралі на музычных інструментах. Тым самым дарылі добры настрой, адкрывалі душу, перадавалі эмоцыі і любоў да мастацтва, запрашалі зазірнуць у скарбонку нацыянальных традыцый і самабытнай культуры Беларусі. Витебская область очень важная область. Она за последние годы дала хороший динамический рост в качестве численности, количества мероприятий, качества мероприятий, различного рода общественно-политических, в том числе и культурных. Вот эта акция, которую бы мы хотели сделать республиканской. Званне лепшага ўдзельнікі атрымалі па 15 номінацыях. Тут і беларускія матывы, і папулярызацыя дзейнасці аб'яднання «Белая Русь», захаванне песенных традыцый, лепшая вакальная група, голас, харэаграфічная пастаноўка, дуэт «Кома» Константин Крупенко і Марыя Шайко, Сталачынская раённая арганізацыя аб'яднання «Белая Русь» перамаглі ў номінацыі за папулярызацыю патрыятычнай песні. Яны выканалі «Зязюлю» Виктора Цоя. Записали видео кукушки и послали его здесь, сюда, и заняли первое место. Поэтому мы здесь, мы очень рады, что мы сюда приехали. Надеюсь, у нас все получится, и, возможно, мы поедем на Минск. Мы всегда завершаем программу номером, который патриотично говорит о Белой Руси. Традиционно в костюмах наших национальных, точно так же в костюмах Белой Руси, с нашими флагами и гербами нашей страны, для того, чтобы подчеркнуть нашу традицию и культуру вообще страны. Усе ўдзельнікі гала-канцэрта абласнога фестывалю творчасці «Белая Русь. Запальвае зоркі» атрымалі дыпломы, спецыяльныя прызы. Пераможцы з нецярпеннем будуць чакаць запрашэння на рэспубліканскі тур. Наталія Байнаровіч, Кірыл Казьберг, навіны Віцебск. Канцэрт у бібліятэцы, песні, гульні і кніжная выстава. Так адзначылі свята мастацкай творчасці дзяцей да вытокаў народнай культуры у Віцебскай абласной бібліятэцы. У музычнай праграме прынялі ўдзел больш за 10 калектываў. Акрамя вакальна-эстрадных нумароў былі тэатральныя пастаноўкі. З арыгінальным нумарам выступіў і ансамбль лыжачнікаў. Мы решили, что к концу учебного года нужно собрать деток, устроить им большой праздник именно для тех ребят, которые занимаются народным художественным творчеством. Все-таки у нас сейчас проходит год культуры, а ребята целый год трудились, не покладая рук. И я думаю, что все захотят увидеть, чего же они добились. Мне очень нравится инструмент гитары, я на нем занимаюсь уже больше 8 лет. Сегодня мы будем играть белорусскую народную песню «Школа Гавайи».
У праграме святочнага канцэрта майстар-класы для дзяцей. Школьнікі навучыліся рабіць падковы з гліны, праверылі свае веды ў інтэлектуальнай віктарыне. Светлая проза і кранальная лірыка, пераклады і літаратуразнаўчыя артыкулы віцебскіх аўтараў і даследчыкаў. Лепшае з лепшага аб'яднаў пад адной вокладкай альманах «Ратуша». Другі нумар рэгіянальнага выдання Саюза беларускіх пісьменнікаў ужо патрапіў да чытачоў. Прэзентацыя прайшла ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Машэрава напярэдадні Дня славянскай пісьменнасці і культуры. Падрабязнасці ў нашага карэспандэнта. Збіраем самыя лепшыя творы і самых лепшых нашых аўтараў. Менавіта так прадставіла новы нумар выдання яго укладальнік, старшыня Віцебскага абласнога аддзялення Саюза беларускіх пісьменнікаў, празаік, паэтка, гумарыст і публіцыст Настасія Лазебная. Цягам году Настасія Пятроўна назапашвала той літаратурны і літаратуразнаўчы матэрыял, які найбольш дасканала адлюстроўвае сучасную віцебшчыну літаратурную. Найперш гэта яе клопат, яе праца цягам амаль года. Яна рупілася, збірала не толькі тэксты празаічныя, паэтычныя, навуковыя, але і фотаздымкі, гаварыла з аўтарамі. Такім чынам, Віцебскі рэгіён літаратурны мае ўжо не толькі сваіх таленавітых разнастылёвых, разнапланавых аўтараў, але і свой ужо перыядычны орган. Аўтарамі альманаха «Ратуша» сталі і тыя творцы, якія не з'яўляюцца сябрамі Саюза беларускіх пісьменнікаў. Разам з паэзіяй, прозай, эсэ і перакладамі тых аўтараў, якіх Настасія Пятроўна ўжо смела называе класікамі, творы дэбютантаў, маладых паэтаў і празаікаў. Побач з творамі Франца Сіўко, Владзіміра Папковіча і самой Настасіі Лазебнай, Стасі Наркевіч, удалыя спробы прыгожага пісьменства студэнтаў і працоўнай моладзі. Свой літаратурны альманах ад Саюза беларускіх пісьменнікаў сёння мае кожны абласны цэнтр. У кожным свае адметныя рысы і свая назва, якая з'яўляецца сімвалам краю. У Віцебску гэта, канешне, Ратуша. Віцебск найперш адрозніваецца шматпланавасцю, шматстылёвасцю. Незважаючы на тое, што гэта наш дарагі рэгіён паўночны, але паэзія тут вельмі цёплая, вельмі чуллівая, лірычная. Прэзентацыя альманаха «Ратуша» прайшла ў чытальнай зале бібліятэкі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта. Пазнаёміцца з выданнем і паслухаць творы ў аўтарскім выкананні сабраліся студэнты і аматары беларускай літаратуры. Другі нумар альманаха «Ратуша» можна знайсці ў гарадскіх кнігарнях. Зараз Настасія Лазебная прыступае да падрыхтоўкі трэцяга выдання «Ратушы», якое пабачыць свет у наступным годзе. Юлія Дубро, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Карціна, пра існаванне якой не ведалі. У Полацку знойдзены невядомы партрэт Адама Міцкевіча, які належыць пэндзелю вядомага беларускага мастака Івана Хруцкага. Палатно знайшлі 6 гадоў таму. Каб дакладна ўстанавіць аўтарства, правялі некалькі экспертыз. Але незавершаны малюнак захоўвае мноства таямніц. На яго адваротным баку ёсць яшчэ 2 выявы. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. У Полацкай мастацкай галерэі выстава адной карціны. Шырокай публіцы прадстаўлена палатно Івана Хруцкага, пра існаванне якога нават не здагадваліся. Атрымаўшы ў спадчыну карціны Ядвігі Мацееўскай, праўнучкі вялікага мастака, музейшчыкі і падумаць не маглі, што сярод 700 работ на тэму савецкіх новабудоўляў знойдуць арыгінал Хруцкага. Обнаружив такой холст с изображением Адама Мицкевича, были поражены, потрясены. И, конечно же, первое, какую версию мы выдвинули, что, возможно, это работа самого Ивана Фомича Хруцкого. Почему? Потому как этот холст, конечно, очень сильно отличался от манеры, от стиля того, как работала его правнучка. Перш чым здагадка стала фактам, прайшло 6 гадоў. Карціна прайшла праз шэраг экспертыз. Аказалася, яна дубліруе вядомы партрэт Мицкевича аўтарства Хруцкага. Палатно знаходзіцца ў Санкт-Петербурзе. Мяркуецца, што полацкі партрэт быў напісаны раней, але па нейкіх прычынах не спадабаўся мастаку. Творчасць Івана Хруцкага і дагэтуль нараджае мноства спрэчак і версій, як і яго жыццё. Модны і запатрабаваны майстар нацюрморта ў самым росквіце сіл пераязджае з Санкт-Петербурга ў Полацкую губернію. Тут набывае маёнтак Захарнічы. Так пачынаецца беларускі, найменш вывучаны перыяд творчасці мастака. Есть такие данные, что даже он разводил сам виноград.
И почему вы видите, что на картинах у него очень много винограда ветвей. Магчыма, яблыкі з сада ў Захарнічах і намаляваныя на адваротным баку знойдзенай у Полацку карціны. У сваю чаргу пад нацюрмортам рэнтгенаграма выявіла яшчэ і партрэт незнаёмкі. 3 карціны ў адной. Загадка, якую яшчэ трэба будзе разгадаць. Вольга Шмаргун, Вольга Маслоўская, Александр Петравецкі. Навіны Полацк. Гэта была інфармацыйная праграма «7 дзён». Вынікі наступнага тыдня будзем падводзіць у нядзелю. Да сустрэчы.